Ніна Багінская, 74-гадовая прабабуля, якая стала сімвалам беларускай рэвалюцыі. Не дают вам ходить, да? Ну, так в моем возрасте уже так и особливо не побегаешь. Витаю. Вы такая молодец. Спасибо вам. Можно сфотографироваться с вами? Вы гордость. Мне не было страшно з 9 жніўня, так што які сэнс баяцца? Калі табе страшна, сядзі дома і ўсё. Марыі Пугачовай 27, яна працуе ў офісе і хоча быць як Ніна. Яна вельмі натхняльны чалавек. Вельмі. І яна нічога не баіцца. Ёй проста абсалютна напляваць на ўсіх гэтых мянтоў, ды і на астатнія. Марыя і Ніна – гэта толькі частка таго пад'ёму, які пачалі жанчыны ў былой Савецкай Рэспубліцы Беларусі. Былы прэзідэнт Александр Лукашенко лічыцца самым доўгакіруючым дыктатарам Еўропы. Але амаль кожны дзень ён сутыкаецца з пратэстамі, якія пачаліся ў жніўні, калі ён адмовіўся перадаць уладу жанчыне. У нас конституция не под женщину. И у нас общество не созрело до того, чтобы голосовать за женщину. Мы правядзем пэўны час з некаторымі ключавымі жанчынамі гэтай рэвалюцыі. Эрык, мы ўжо записываем. Пачынаем. Сярод якіх Святлана Ціханаўская, якая была вымушана з'ехаць з краіны пасля спробы балатавання ў прэзідэнты. Александр Лукашенко сам называе сябе прэзідэнтам Беларусі. Але ці праўда тое, што я размаўляю з адзіным законаабраным прэзідэнтам Беларусі? Вядома, гэта так. Жанчыны рэвалюцыі. Я сачу за Лукашенка з сярэдзіны 90-х гадоў. Менавіта з таго часу ён на чале ўлады. І нават тады сітуацыя не дужа адрознівалася. Лукашенка не патрэбны законы, пакуль на яго баку сілавыя структуры і міліцыя. І, падобна на тое, яны пойдуць на ўсё, каб спыніць яго апанентаў. Калі я працаваў корэспандэнтам ABC ў Маскве, я назіраў, як у суседняй краіне захоўваецца ўлада, дзякуючы турме і брутальнаму гвалту. Ён зрабіў тое самае і ў апошнія выбары, калі пасадзіў у турму лідараў апазіцыі. Але ў гэты раз наперад выйшлі жанчыны. Святлана Ціханаўская стала кандыдатам ад апазіцыі, калі яе муж, грамадзянскі актывіст, быў кінуты ў турму. Власть избавилась от сильных конкурентов. Не учли они, что у каждого сильного мужчины за плечами стоит сильная женщина. Мой муж зрабіў за мяне першы крок. Ён быў у турме, ён не мог сам удзельнічаць, але яго справа была для яго вельмі важная, тое, што ён рабіў для людзей. Так што я вырашыла дапамагчы яму, падтрымаць яго і падала свае дакументы замест яго. Кампанія прыцягнула вялікую ўвагу. Нават больш, чым сцвярджэнне Лукашэнкі пра тое, што месца жанчыны на кухні. Ён нават заявіў, што з Ціханаўскай не мае сэнсу размаўляць. Ну, о чем бы мы с ней дебатировали? Она хорошую котлету только что приготовила, может, детишек накормила там и так далее. Еще запах этой котлеты приятный есть. А тут дебаты надо вести по каким-то там... Каб пазбегнуць небяспекі для сваіх дзяцей, Ціханаўская пераправіла іх праз мяжу у сталіцу Літвы Вільнюс. Здавалася, што ў дзень выбараў перамога за ёй. Вы чакалі перамогі? Вы уяўлялі сабе настолькі вялікую падтрымку? Я з'яўляюся прадстаўніцай некалькіх кандыдатаў. Я не тое, каб прадстаўляю сябе, Святлану Ціханаўскую. Я больш як чалавек, які ў апазіцыі да Лукашэнкі.
Можна лічыць, што ўсе тыя, хто прагаласавалі бы за іншых кандыдатаў, прагаласавалі за мяне як за прадстаўніцу ад іх кандыдатаў. Але Лукашенко не захацеў перадаваць уладу. Цэнтральная выбарчая камісія абвясціла яго перамогу па ўсёй краіне. За Ціханаўскую быў 1 з 10 галасоў. Сотні тысячаў выйшлі на вуліцы ў знак пратэста, дзе іх сустрэлі сілавыя структуры. Калі Ціханаўская паспрабавала аспрэчыць вынікі, ёй пагражалі турмой. Мне трэба было выбіраць, застацца ў Беларусі і адправіцца ў турму, ці пакінуць краіну і далучыцца да маіх дзяцей у Вільнюсе. Вось такі выбар. У тую ноч ёй дазволілі перайсці мяжу, каб сустрэцца са сваёй 5гадовай дачкой і 10гадовым сынам. Яна запісала відэа з выбачэннем за тое, што з'ехала. Я знаю, что многие меня поймут, многие меня осудят, а многие и возненавидят. Но, знаете, не дай Бог оказаться перед таким выбором, перед которым оказалась я. Пратэсты пачаліся, нягледзячы на гэта, а Ціханаўская пачала працаваць за мяжой. Сілавікі адрэагавалі імгненна і вельмі брутальна. У першыя часы пратэста загінуў Александр Тарайкоўскі. Яго застрэлілі. Сотні збітых па падлікам спецыяльнай камісіі, а дзяржаўнае тэлебачанне палічыла іх бандытамі. Агрессивно настроенная молодежь нагло заняла проезжую часть. Люди блокировали автомобили. Пасля шматлікіх арыштаў мужчын на іх месцы сталі тысячы жанчын. Жанчыны зразумелі, што ім трэба стаяць наперадзе, перад мужчынамі, каб абараніць іх. Яны не збіраліся весці гэтую рэвалюцыю. Яны проста хацелі падтрымаць мужчын. Гэта адбылося само па сабе. Зло злом не перамагчы. Фашызм фашызмам не перамагчы. 20 лет на автозаке, я тот самый мент. Бабки, зэки и калеки, вот мой контингент. Наўрад ці хто яшчэ рызыкаваў ці натхняў больш, чым былы геолог, 74гадовая Ніна Багінская. Яе нават адлюстравалі ў адным з прысвечаных пратэстам кліпе. Яе супраціў сілавікам стаў адным з самых яркіх вобразаў рэвалюцыі. Пры спробах зняць маршы пратэсту любыя медыа адразу арыштоўваліся, але пратэстоўцы самі здымалі відэа і запампоўвалі іх на незалежныя сайты. Моладзь авалодала тэхнікай. Тэхніка зараз і тэлетайп, і кампутер, і інтэрнэт існуе. І можа перадаць інфармацыю праўдзівую. У Ніны ёсць кватэра ў Мінску, у якім яна пратэстуе амаль кожны дзень, і невялікая хата ў вёсцы, зусім недалёка ад сталіцы. До машинок работы тут Боите? Мы со знаменитой женщиной. Я люблю эту больше. Ну как скажите, вот как дела? Этого придурка скоро снимете или нет? Он уже себя снял. Люди его не слухают. Вчера не хотел. Нават тут яна спрабуе падбадзёрыць людзей, калі яны страчваюць надзею. Чего? А я вот... Я не могу, когда молодые поебают, убивают, режут. Насильник он, злодя. Вот тому я и хожу. Так. На молодые эти акции я хожу. Я не могу входить, я еле выйду. Я бачу с палкой вам. Ну, а у меня ножки, бачите, я еще У бегаю. меня и сердце Я болит, за у меня вас. онкология, у меня... Я не могу ходить, я пошел бы. Да. Ну все, я вот расчудила. Все добро. Ничего больше я не могу. Ну что может, и робит.
Ніна Багінская займалася грамадзянскай дзейнасцю яшчэ да прыходу Лукашэнкі. У 1986 годзе адбылася катастрофа. У Чарнобылі ўзарвалася ядерная электрастанцыя, і краіну накрыла смяротная радыяцыя. Гэта падштурхнула яе змагацца за незалежнасць Беларусі ад Савецкага Саюза. Хлусіла, правду не казала, што гэта для нас небяспечна, не вучыла, як трэба ратавацца, што, маўляў, трэба сядзець дома, не хадзіць па вуліцам, дыхаць вот гэтымі чорнобыльскім поплам, што сыпаўся наш з хмар падчас дажджу. Бо мы для них не людзі, как быццам бы. Яны клапоцяцца толькі аб сваёй зарплаце, о сваёй пасадзе. Ну і таму я пачала падтрымліваць усе рухі, якія былі створаны на Беларусі, якія пнуліся на адраджэнне нашай нацыі. Беларусь атрымала незалежнасць ад Савецкага Саюза ў 1991. Але калі праз 3 гады да ўлады прыйшоў Лукашенка, ён задушыў маладую дэмакратыю і адмовіўся ад сімвалаў незалежнасці. Былы кіраўнік калгаса выступаў за саюз з Расіяй і спадзяваўся калісьці пакіраваць абодвума дзяржавамі. Ён стрымліваў распаўсюджванне нацыянальнай мовы і нават забараніў выкарыстанне бела-чырвона-белага сцяга, прасунуўшы наперад былы савецкі чырвона-зялёны. Тая пракуратура, тыя ж суды нас уже туды началі засуджваць за пэўныя акцыі, асабліва за акцыі чорнобыльскага шляха. Спустя дзесяцігоддзі Ніна працягвае змагацца. У сваёй кватэры яна самастойна шые бел-чырвона-белыя сцягі для пратэстаў. 7 сцягоў у мяне отобрала міліцыя. Вот 8 сцяг. Ніну арыштоўвалі ўжо столькі разоў, што яна стала адзінай пратэстоўкай, якую не чапае міліцыя. Нават сам Лукашенко папрасіў пакінуць яе ў спакою. Вы смотрите только Нину Багинскую, не забирайте с площадей. Если Нину Багинскую забрать, оппозиции не будет. Да нядаўняга часу Марыя Пугачова і не думала пратэставаць. Цяпер гэта ўсё, пра што яна можа думаць, нават калі яна едзе на працу ці сустракаецца з сябрамі. Гэта ўжо стала нашай рэальнасцю. І ў людзей ужо проста не атрымліваецца не размаўляць пра гэта, таму што кожны дзень нешта здараецца. Гэта маё жыццё. Калі атрымліваецца, яна далучаецца да жаночых маршаў. А Лукашенка называе іх прастытуткамі і алкаголікамі. Ужо ідзе, калі я не памыляюся, 13-я нядзеля пратэстаў. Так што цяжка паверыць, але людзі дагэтуль спадзяюцца на перамогу. Таму што пратэсты ніколі не былі такімі доўгімі ў Беларусі. Бывае і так, што да пратэсту яшчэ трэба дабрацца. Сілавікі заблакавалі цэлы раён, каб спыніць іх марш. Як вы самі можаце чуць, кожны тут крычыць «Ганьба, ганьба, ганьба». Яны не дазваляюць нам сабрацца разам, але вы бачыце, што людзі шумяць, так што мы паўсюль, паўсюль. Група Марыі вырашае вярнуцца ў кватэру, каб даждацца сыходу сілавікоў. Мы будзем глядзець, назіраць, што будзе адбывацца. Так што, можа, мы далучымся крыху пазней. Ну а пакуль пап'ем гарбаты. Але нават зачыненая кватэра не можа гарантаваць бяспеку. Кожныя выходныя сілавікі спрабуюць адшукаць пратэстоўцаў у кватэрах. Гэтае відэо было знята ў Потай, а потым апублікавана на адным з незалежных сайтаў.
Пакуль што яны ў бяспецы. Але з сацыяльных сетак яны бачаць, што сілавікі проста пачалі хапаць людзей на вуліцы. Да, пишут вон вовсю, что опять номер Шевченко задерживают. Ну, там что силовики бегают по дворам. Да. Я только не поняла, вот взрывы светошумовых и стрельба на номер было больше людей, чем показал ТАСС. Почему там ничего не останется? Небяспеку падчас маршаў ствараюць самі сілавікі. А пандэмія ў Беларусі толькі нарошчвае абароты праз зневажальную пазіцыю Лукашэнкі. Ён нават прапаноўваў піць водку, каб пазбегнуць заражэння. Можа быць, вірус зараз не такі страшны, як забойства маладога хлопца сілавікамі. Для людзей ковід зараз не такі важны. І я з гэтым згодна. Людзі пытаюць мяне, чым я займалася да 9 жніўня, а я не памятаю. Не памятаю сваё жыццё да гэтага. Ковід? Ну ладно. Але ў нас яшчэ ёсць злодзей, якога трэба выгнаць з краіны. Пакуль чакаюць, можна і павесяліцца, так як атрымаецца. Вот правильно, и корреспондент пришел. Кошмар. Мы чай пьем. Что про нас подумают в Австралии? Я вас умоляю. Нормально подумают, алкоголички, наркоманки, безработные. Все здесь, все здесь. Мы стрессуем. Значит, если мы собрались, вы дискредитируете нашу революцию. Это моя салфетка. Это так странно смотреть, что куча женщин и обслуживает один мужчина. Это просто дико. Не знаю, мне кажется, австралийские женщины будут в восторге. Так, там треба вот посмотри, понятно? Революция это какая? Так, я хочу революцию. Скажите ему спасибо, такой хороший. Мы уже сказали. Боже мой. Матриархат наступил. А вы женаты, Антон? А вам лет сколько, Антон? А мы сейчас разженим. Гумар для Марыі – гэта адзіны спосаб даць рады псіхалагічнай траўме. У першыя дні я бачыла шмат крыві на вуліцах. Я бачыла шмат жудасных рэчаў, якія дагэтуль перад маімі вачыма. Можа, гэта і ёсць адна з прычын, чаму я хаджу на пратэсты так часта. Я ўжо не памятаю, калі мне сніліся сны без сілавікоў. Мне сніцца, як яны ўламваюцца ў маю кватэру, як мяне арыштоўваюць. Гэта нейкая велізарная нацыянальная траўма. Так што ўсё, што нам застаецца, гэта мірны супраціў, прытрымлівацца шляху, які мы абралі. Ужо занадта цёмна, каб выходзіць на пратэст. Заўтра будуць яшчэ маршы. Спасибо вам огромное. Живее Беларусь! Долгие проводы, сами понимаете. Давайте вперед и спеть. Я просто сделала красиво. Короче, вы будете ждать, пока... Пакуль жанчыны маршыруюць па вуліцах, Святлана Ціханаўская спрабуе атрымаць міжнародную падтрымку. Расія працягвае падтрымліваць Лукашэнку, таму яна канцэнтруецца на еўразвязе. Сустракаецца з лідарам Францыі Эмануэлем Макронам і канцлерам Германіі Ангела Меркель і хоча пагаварыць з Джо Байденам. Наша стратэгія ў тым, каб пачаць перамовы. Перамовы з прадстаўнікамі ўлады. Не з Лукашэнка, а з тымі, хто гатовы ўзяць на сябе адказнасць. Мая мэта – арганізаваць новыя выбары, у якіх я не збіраюся ўдзельнічаць. Вы не хочаце ўдзельнічаць? Не хочаце быць лідарам? Не. Я не хочу быць прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь, таму што мы набліжаемся да эканамічнага калапсу, як усім вядома. І маё меркаванне ў тым, што лідар мусіць мець, прынамсі, пэўны досвед, мусіць ведаць, як выцягнуць краіну з эканамічнай дзіры. Яна працягвае граць ролю прэзідэнта ў выгнанні і нават запісала навагодняе віншаванне. Дом – гэта месца, якое мы заслужили. І ў новым годзе мы будзем жыць разам у нашым доме, у свабоднай Беларусі. Лукашенко ў гэты час зняўся ў навагоднім балю, дзе ён танцаваў з удзельніцамі конкурсу «Міс Беларусь».
Пасля таго, як ён вымусіў з'ехаць сваю апанентшу, ён працягвае над ёй здзеквацца. Недавно мы перехватили конференцию вот этих лохушек, Тихановская, там, ну, всех этих беглых. Они закрытую проводят пресс-конференцию. И что меня поразило, когда мне положили на стол распечатку? Светлана говорит: мужики, ну что вы от меня требуете? Вы же понимаете, что я ничего не решаю. Цитата. Я ничего не решаю. Наш президент в Литве. Але адсутнасць цэнтралізаванай сілы сыграла пазітыўную ролю. Людзі фарміруюць свае ўласныя пратэсныя групы. Жанчыны, пенсіянеры, суседзі. Гэта азначае, што Лукашенка не спыніць пратэст, пасадзіўшы лідараў за краты. Але Марыі не пашчасціла падчас аднаго адносна гвалтоўнага пратэста. Сілавікі схапілі яе і адвязлі ў міліцыю. Яны мяне заўважылі, ну і такія: думаю, ты ўжо дастаткова павесялілася, пойдзем. А я такая: што? Давай. Вясёлыя такія, усміхаліся. Пойдзем пракацімся. Праз 2 тыдні яна пойдзе ў суд, які можа скончыцца турмой. Усцішае тое, што да яе, як да жанчыны, могуць паставіцца больш мякка. Беларусь — гэта зусім не феміністычная краіна. Большасць мужикоў думае, што мы такія мілыя, маленькія дзяўчынкі, і на гэтым усё. Яны нават не могуць уявіць, колькі сіл, колькі сябе мы ўкладваем у гэты пратэст. Яны не ведаюць, колькі часу, колькі эмоцый усё гэта нам каштуе. Гэта штодзённая руціна. Яны не разумеюць, яны думаюць, што для нас гэта гульня. Можа, вось чаму. А з іншага боку, я бачыла вельмі шмат пабітых дзяўчын. Дзяўчын, якіх вельмі жорстка затрымлівалі. Бывае па-ўсякаму. Праз некалькі дзён у Машы з'явілася прычына набрацца аптымізму. Мы арганізавалі сустрэчу з яе гераіняй, Нінай Багінскай. Давайте проходим. Уже гарбатку трэба піць у памяшканнях, не ў калідоры. Раней з Нінай разам у яе кватэры жыла яе ўнучка. Але, як і іншыя пратэстоўцы, яна вырашыла з'ехаць. Усё, мяне дома не бачна. У кожнага што, але ж вот внучкі зараз няма, схавалася ад нашай улады в невядомым напрамку. 23 года. 23. Вось. Але занялася, значыцца, палітыкай. Вот машинку. Марыя пачынае распавядаць пра свае пакуты. Я памятаю першыя дні 9, 10, 11 я была і на Пушкінскай, вось, ну, за гадзіну, мабыць, да таго, як забілі Тарайковскага. Я памятаю хлопцаў у белых цішотках, у крыві, і гэты гвалт, вось, калі такія рэчы бачыш сваімі вачыма, гэтага ніколі не забудзеш і не прабачыш. Ніколі. Потому што я бачыла шмат разоў, калі вы да гэтых фашыстаў са сваім сцягам, ой. Марія, разумееце, в маём узросце смешна чаго баяцца. Калі ў чалавека ўсё нармальна з галавою, калі он усведамляе, што жыццё ўсё ж пры канцы, ён наадварот, он хочет выявить свою здольность, смелость противостоять злу. Это мэта нормального человека. Ёсць і тыя з пакалення Ніны, якія працягваюць падтрымліваць Лукашенка. Напрыклад, 80-гадовая Аля Валюевіч, якая жыве ў вёсцы ў 200 кіламетрах ад Мінска. Праз 26 гадоў лукашэнкаўскага кіравання у яе хаце так і не з'явілася атапленне і гарачая вада. Яна рубіць дровы і цягае воду з калодзежа. Але ў яе ўсё добра. Калі няма моцнага ветру, можна нават паглядзець дзяржаўнае тэлебачанне.
новости смотрю, Лукашенко смотрю, як выступает. Тоді, что ж, поле чудес смотрю, модный приговор смотрю. Давай поженимся. Шукаю хлопца собі. Это ж все. Пражыўшы большую частку жыцця ў Савецкім Саюзе, яна ўпэўнена, што Лукашенка – гэта гарант стабільнасці. Яе пенсію ў 520 рублёў ёй цалкам хапае на месяц. Гэта прыблізна 260 аўстралійскіх долараў. Если бы Крылов жил в наши дни, наверняка он бы написал басню о героях нашего следующего. Ты сказала на базу. На базу. Вы сначала ты видел учет. Потому что, як я могу сказать на Лукашенко плохое, если я говорю, платить. Регулярно получаем пенсию, регулярно число в число, каждый месяц. Нема что говорить, что там говорить. А молодые изра выступали, что они добились, а ничего. Женщина не поруководить так, как Лукашенко. Это не женская, не мужская работа. Это мужчинам только надо руководить государством, притом не женщине. Да світання яшчэ гадзіна. Маша рыхтуецца да суду. Думае, што ўзяць з сабой, а што апрануць на сябе. Packing my socks, just in case they will decide to give me an arrest instead of fine. So I think it's better to be prepared than not to be. I didn't really want to read Shakespeare in prison, but okay. I don't want to get sick, but... Больш за ўсё яе непакоіць не турма, а ковід. You never know. Plus, it's prison. You cannot be safe enough. Сёння рандомнае кола пакаранняў удачліва крутанулася ў яе бок, і яна атрымала толькі штраф. Яна разумее, што ў наступны раз можа быць горш, але спыняцца не збіраецца. Yes, of course. That's what all the people do after the arrest. They go and keep protesting. Разам са сваімі сябрамі яна працягвае пратэст. Уздым, які пачаўся ў жніўні, пераўтварыўся ў барацьбу за годнасць. Пакаленне Машы добра разумее, што ў яго не будзе будучыні пры лукашэнкаўскай уладзе. Наступныя месяцы пакажуць, хто перамагае. Жорсткі бандыт з арміяй сабе падобных ці мірная рэвалюцыя на чале з жанчынамі. Можа, мы і зменім гісторыю, а можа і не, ніхто не ведае. Страшна думаць пра будучыню. Але яшчэ страшней думаць пра тое, што з намі будзе, калі мы спынімся.